А з якой прафесіі можна працаваць у Беларусі, а жыць як на захадзе? Ужо ў зацверджаным бюджэце на бягучы год камітэт судовых экспертызаў атрымаў дадатковыя амаль 230 тысяч долараў на навукова-тэхнічную дзейнасць. Вашыя стаўкі, з якой бюджэтнай катэгорыі гэтыя грошы ўлады забралі? Фонд прэзідэнта, адукацыя, нацыянальная эканоміка. Дзейнасць камітэта, які да 2020-го ўзначальваў генпракурор Андрэй Швед, атрымае грошы коштам змяншэння расходаў на адукацыю беларусаў. Цягам апошніх год стабільна вышэй за інфляцыю растуць бюджэты двух катэгорый – нацыянальная абарона і суды з міліцыяй. Калі скласці разам адукацыю, ахову здароўя і сацыяльную палітыку, то і так у сілавікоў амаль на траціну мільярда долараў больш. Праўда, сілавікі ўжо вучаць, сацыяльная палітыка таксама шмат для іх, можа ўжо і лячыць беларусаў хутка почнут. Некоторые категории, в том числе врачи, хотят работать как у нас, а жить как на Западе.